І калі ўзнялося ўсё мноства іх, павялі яго да Пілата. І пачалі яго вінаваціць, кажучы: «Мы выявілі, што ён бунтуе наш народ і забараняе плаціць падатак Цэзару і называе сябе Христом царом». Дык спытаўся ў яго Пілат, кажучы: «Ты цар юдэйскі?» А Ісус, адказваючы, гаворыць: «Ты кажаш». І гаворыць Пілат першасвятарам і народу: «Я не знаходжу ніякай віны ў гэтым чалавеку». Але яны настойвалі, кажучы: «Ён бунтуе народ, навучаючы па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі аж дасюль». А Пілат, чуючы гэта, спытаўся, ці гэты чалавек галілеец. І калі даведаўся, што ён з-пад улады Ірада, адаслаў яго да Ірада, які сам быў тымі днямі ў Єрусаліме. Ірад, убачыўшы Ісуса, вельмі ўзрадаваўся, бо ад даўняга часу прагнуў бачыць яго, бо многа пра яго чуў і спадзяваўся ўбачыць, што ім будзе зроблены які-небудзь знак. І задаваў яму многа пытанняў, але ён яму нічога не адказаў. А першасвятары і кніжнікі ўвесь час стаялі там, вінавацячы яго. Тады Ірад выказаў яму пагарду разам з войскам сваім і пасмяяўся, апрануўшы яго ў белыя шаты, і адправіў да Пілата. І сталіся ў той дзень Ірад і Пілат сябрамі, бо перад тым варагавалі між сабой. А Пілат, паклікаўшы першасвятароў, начальнікаў і народ, сказаў ім: «Вы выдалі мне гэтага чалавека, быццам ён бунтуе народ, і вось я, распытваючы ў вашай прысутнасці, не знайшоў у гэтым чалавеку ніякай віны ў тым, чым вы вінаваціце яго. Таксама і Ірад, бо адаслаў яго да нас. І вось не даведзена яму нічога вартага смерці, таму, пакараўшы, я адпушчу яго». А ён павінен быў дзеля свята адпусціць ім аднаго. Увесь жа натоўп закрычаў: «Вазьмі яго, а адпусці нам Барабу», які быў кінуты ў вязніцу за паўстанне ў горадзе і забойства. Затым паўторна прамовіў Пілат да іх, хочучы адпусціць Ісуса. Але яны крычалі, кажучы: «Укрыжуй, укрыжуй яго». Ён трэці раз сказаў ім: «Што ён зрабіў благога? Не знайшоў я ў ім нічога вартага смерці, дык пакараю яго і адпушчу». Ды яны настойвалі, патрабуючы з крыкам, каб быў укрыжаваны, і ўзрастаў гармідар іх і першасвятароў. Тады Пілат прысудзіў выканаць іх просьбу. Адпусціў ім таго, хто за бунт і за забойства быў кінуты ў вязніцу і якога дамагаліся, а Ісуса выдаў на іх волю. І калі вялі яго, спынілі нейкага Сімона з Цырэны, які ішоў з вёскі, і ўсклалі на яго крыж, каб нёс яго за Ісусам. Ішоў за ім вялікі натоўп людзей і жанчыны, якія плакалі і галасілі. Ісус жа, павярнуўшыся да іх, сказаў: «Дочкі Єрусалімскія, не плачце дзеля мяне, але дзеля сябе саміх плачце, ды дзеля сыноў вашых. Бо вось надыходзяць дні, калі будуць казаць: шчасныя няплодныя і ў лонні, што не нарадзілі, ды грудзі, якія не кармілі малаком. Тады стануць казаць гарам: валіцеся на нас і ўзгоркам схавайце нас, бо калі з зялёным дрэвам гэта робяць, што станецца з сухім?» Вялі з ім таксама на смерць іншых двух злачынцаў.
І калі прыйшлі на месца, якое называецца Чараповае, там укрыжавалі яго і разбойнікаў, аднаго праваруч, а другога леваруч ад яго. Ісус жа казаў: «Ойча, даруй ім, бо не ведаюць, што робяць». І дзелячы адзенне яго кідалі жэрабя. І народ стаяў, прыглядаючыся. І начальнікі кпілі з яго, кажучы: «Іншых ратаваў, хай і сябе выратуе, калі ён Христос, выбраннік Божы». Таксама і жаўнеры здзекваліся з яго, падыходзячы і падаючы яму воцат і кажучы: «Калі ты цар юдэйскі, уратуй сябе». І быў над ім надпіс словамі грэцкімі, рымскімі і гебрайскімі: «Гэта цар юдэйскі». А адзін з разбойнікаў, што былі ўкрыжаваныя, блюзніў супраць яго, кажучы: «Калі ты Христос, уратуй самога сябе і нас». А другі, адказваючы, сварыўся на яго, кажучы: «Ты і Бога не баішся, хоць церпіш тую самую кару. І мы ж справядліва, бо атрымліваем вартае учыненага, а ён нічога благога не зрабіў». І казаў Ісусу: «Господзе, узгадай мяне, калі прыйдзеш у тваё валадарства». І сказаў яму Ісус: «Сапраўды кажу табе, сёння будзеш са мною ў раі». І было блізу 6 гадзіны, і цемра сталася па ўсёй зямлі аж да 9 гадзіны, і сонца зацемрылася, і заслона святыні разадралася пасярэдзіне. І ўсклікаючы моцным голасам, Ісус гаворыць: «Ойча, у рукі твае перадаю дух мой». І сказаўшы гэта, сканаў. Сотнік, бачачы, што сталася, уславіў Бога, кажучы: «Гэты чалавек быў сапраўды справядлівы». І ўвесь натоўп тых, што сабраліся на гэтае відовішча і бачылі, што сталася, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі. А здалёк стаялі ўсе, хто ведаў яго, і жанчыны, што ішлі следам за ім з Галілеі, гледзячы на гэтае. І вось чалавек імем Язэп, які быў сябрам рады, чалавек добры і справядлівы, ён не згаджаўся з радай і іх учынкамі, з Арыматэі, горада юдэйскага, які чакаў валадарства Божага, ён прыйшоў да Пілата і прасіў цела Ісуса. І зняўшы, загарнуў у палатніну і паклаў у высечанай магіле, у якой яшчэ ніхто не быў пакладзены. І быў гэта дзень прыгатавання, і надыходзіла субота. Падышлі таксама жанчыны, якія прыйшлі з ім з Галілеі, і ўбачылі магілу, і як пакладзена было цела яго, і, вярнуўшыся, прыгатавалі духмянасці і алеек, і нічога не рабілі ў суботу паводле прыказання.